культурныя скрыжаванні. Добрый день, шановные сябры, з вами Алексей Стрельников. Сегодня мы поговорим про Ольгу Лабоўкіну і спектакль «Паветра, воздух», які вось адбудзецца 7-8 чэрвеня у прасторы ОК-16. Воля недавно прыходзіла до нас у праграму «Дыялогі пра культуру», і мы так даволі падрабязна размаўлялі і пра гэтую работу, але у мяне засталася вось некая невыказанасць, потому што, на маю думку, гэты спектакль адзін з самых лепшых, які я бачыў там у сваім жыцці. Бачыў я яго у жніўні-верасні, калі адбывалася вось прэзентацыя в лабараторыі, якую праводзіла ОК-16 у рамках гэтай рэзідэнцыі лабараторыі. Якраз гэты спектакль быў зроблены. Ён паказваўся урыўкамі на самых розных фестывалях і мерапрыемствах, але цалкам яго можна пабачыць у тым выглядзе, як ён ёсць, менавіта у вялікай вось гэтай прасторы ОК-16, вялікім ангары. Тут ён такі абсалютна сайт-спецыфік, это значыцца, што такую падобную прастору можна знайсці, але яна вельмі спецыфічная і па арганізацыі там вось проста самого прасторы, і па тым, як глядач сябе паводзіць і іншае. Это унікальная сапраўды падзея, і абавязкова трэба наведаць. Хаця, ёсць шмат акалічнасцяў, пра якія я вам абавязкова раскажу. І, па-першае, я хацеў бы пачаць проста з асобы Ольгі Лабоўкінай, танцоркі і харэографа. Яна, в прынцыпе, даволі даўно ўжо існуе ў нашай вось культурнай прасторы, і мяне вельмі радуе, што нягледзячы на тое, што яе дзейнасць на значна шырэй нейкіх там нацыянальных межаў і іншае, яна вельмі добра і паспяхова працуе паўсюль, мне здаецца, ўжо ў свеце, але яна, мне здаецца, што называецца плоть ад плоці, кроў ад крыві беларускага тэатра, беларускага танца. І для мяне асабіста это нейкі мой гонар, што мы маем да яе непасрэднае нейкае дачыненне. На жаль, вось мы пакуль яшчэ толькі пачынаем яшчэ не можам намацаць як бы тое, каб у нашу культурную парадыгму былі убудаваны самыя цікавыя, самыя разнастайныя творчыя праяўленні. І вось танец, харэаграфія, сучасны танец, сучасная харэаграфія, яны застаюцца такім авангардным, андэграўндным, калі хацеце. Але між тым я упэўнены, што штосьці павінна звышвыбітнае адбыцца, каб Оля Лабоўкіна атрымала там нейкае ганаровае званне народнай заслужанай артысткі. Просто то, якім чынам гэтыя званні выдаюцца, гэта немагчыма зрабіць незалежнаму артысту, які вось працуе такім чынам. Але тое, што яна робіць, яно вельмі жывіць і настолькі натхняе вось той творчы працэс, які ў нас адбываецца ў краіне. Я вспоминаю просто адну з ранніх яе работ. Яна зрабіла разам з шведскімі харэографамі, яна там удзельнічала ў якасці такого беларускага удзельніка. Это вось праект называўся, здаецца, «Рэкі цякуць вверх», і там сутнасць была тое, што у нейкіх танцавальных імправізацыях удзельнічалі падлеткі. І это было такія адукацыйныя практыкаванні і іншае. І Сібрід доктар, здаецца, быў, называўся харэограф этого праекта. Але тое, якім чынам Воля і яе тэатр танца «Каракуль» яны удзельнічалі ў гэтым спектаклі, это было сапраўды нешта такое прарыўнае, нешта такое разнастайнае, таму што, в прынцыпе, это такі разнастайны жанр.
харэаграфіі для дзяцей, это і сучасны танец і іншае. Але у тым спектаклі прысутнічаў такі момант сапраўднага азарта да таго, што ты робіш. І вось гэтага мне часам не хапае ў сучасных пастаноўках харэаграфічных, таму што танец, ён вымагае вялікай канцэнтрацыі на фізікі, на рухах, на целе, на цялеснасці. І вось гэтая канцэнтрацыя, яна забірае шмат энергіі, і ў выніку спектаклі па сучаснай харэаграфіі яны вельмі часта не эмацыйныя. Яны такія вельмі строгія, і ты любуешся нейкай вось прыгожай формай, нейкай кампазіцыяй, нейкімі такою, як быццам бы ты сапраўды назіраеш нейкія абстрактныя карціны. Менавіта таму у нейкай ступені досыць абмежаванае кола аматараў сучаснай харэаграфіі, таму што, ў прынцыпе, людзі звычайна прыходзяць у тэатр паглядзець на эмоцыі людзей. Олю Лабоўкінай настолькі яна свабодна у валоданні сваім целам, сваімі рухамі, што ў яе застаецца гэты запас на эмацыйнасць. І яе спектаклі, яны заўсёды проста брызжуць нейкімі вясёлкамі эмацыйнымі, там заўсёды вялікая канцэнтрацыя, там ёсць чаго спужацца, за каго парадавацца. Мы атрымліваем сапраўды драматычную, тэатральную асалоду. І гэта магчыма, гэта аказваецца магчыма менавіта за кошт таго, наколькі яна высокатэхнічная як артыстка. Тое, што яна можа рабіць сваім целам, это проста неверагодна. Вось нават мы, калі тут адразу, здаецца, перад ці пасля эфіру мы запісалі тут невялічкую імправізацыю, і яна настолькі лёгка падключылася, настолькі лёгка зрабіла вось нейкія сапраўды творчыя рэфлексіі наконт той прасторы, дзе яна знаходзіцца, абыграла там усіх людзей, якія знаходзяцца тут і іншае. Это сапраўды чалавек мысліць, уласна кажучы, сваім целам, мысліць нейкімі пластычнымі катэгорыямі і умее насыціць гэта сапраўднымі нейкімі сэнсамі. Это заўсёды цікава назіраць за чалавекам на сцэне, калі ён менавіта асэнсаваны і менавіта ён перадае табе вось як гледачу нейкае паведамленне. Спектакль «Паветра» – гэта спектакль пра паветра. І вельмі цікава было быць удзельнікам майстар-класаў іншай выдатнай беларускай выканаўцы Іры Ануфріевай, якая займаецца тэатрам Бута, якая вось там цераз адно рукапажаце ад заснавальнікаў гэтага накірунку эксперыментальнага танца з Японіі. І яна казала пра прынцыпова іншае стаўленне да, скажам так, стварэння харэаграфічных пастановак. У тым сэнсе, што, вядома, мы прызвычаіліся ўвогуле да нейкіх сюжэтных балетаў, што вось у нас ёсць гісторыі, і вось танцоры выяўляюць гэтую гісторыю сродкамі харэаграфіі. У Бута яны працуюць над тым, што называецца матэрыял. І гэта матэрыял можа быць там умоўны камень, гэта можа быць ручай, гэта можа быць вось дрэва. І у прамым сэнсе камень, ён не можа мець нейкай гісторыі, нейкага сюжэта. Гэта не проста камень, які нехта ўзяў і кінуў, але гэта камень, які ляжыць там на сваім месцы стагоддзямі, і што з ім адбываецца. Ён не статычны, это ілюзія тое, што ён з ім нічога не адбываецца, але у ім вялікая колькасць энергіі. Ён перажывае жару, спёку і холад, ён трэскаецца, у ім ідзе нейкае такае насычанае жыццё. І вось гэта становіцца матэрыялам для артыста, для выканаўца. Ён
прапускае цераз сябе вось гэтую энергетыку, ажыўляе гэтую энергетыку ў сябе. І танец бута ён вельмі з гэтага пункту гледжання цяжкі для назірання, цяжкі для гледача, таму што это мусіць быць нейкае такое абсалютна адстранёнае назіранне. І гэтаксама з вось гэтым матэрыялам паветра і працуе Воля Лабоўкіна. Яна, моўна кажучы, насычае вось той паветранай энергетыкай, знаходзіць гэтую энергетыку часам у побытавых, часам у нейкіх наіўных вобразах, але пры гэтым будзе памылкай, напрыклад, сказаць, што вось там Вольга Лабоўкіна паставіла спектакль пра свабоду. Вось гэтая вобразнасць слова паветра, яна ў гэтым спектаклі не абмяжоўваецца нейкай адзінай трактоўкай. Гэта такое вольнае эсэ на тэму, што паветра можа значыць, якім чынам яно існуе ў нас, якім чынам мы рэалізуем гэтае паняцце праз свае стасункі, праз свае стасункі са сваімі знаёмымі, праз і самае дзіўнае атрымліваецца ў Вольгі Лабоўкінай дайсці да нейкіх пэўных межаў і часам выйсці за гэтыя межы. Па сутнасці, гэта спектакль пра... Я б нават успомніў яшчэ адзін вядомы артыстычны праект, звязаны менавіта з вобразнасцю паветра. Гэта п'еса Івана Вырыпаева «Кісларод», дзе кісларод для яго становіцца нейкім вобразам, сінонімам сапраўднага жыцця. І тое, што у чым ёсць кісларод, гэта нешта жывое, а тое, што можа і дыша, і рухаецца, і гаворыць, але пры гэтым кісларод не ўтрымлівае, яно на самой справе з'яўляецца мёртвым і распаўсюджвае гэтую мёртвасць вакол сябе. І для Волі Лабоўкінай вось гэтая прысутнасць паветра, абманнасць паветра, няпэўнасць паветра, она становіцца сапраўдным такім харэаграфічным вобразам. Это вельмі дзіўна з пункту гледжання увогуле тэатральнай, там, умоўна кажучы, тэорыі, таму што ёсць вось гэтая вядомая ці то жарт, ці то показка пра тое, што там кілаграм пуха і кілаграм жалеза, яны важаць аднолькава. Гэта ўсё роўна можа быць цяжка. І тое самае з артыстам на сцэне. Ён можа спрабаваць выяўляць паветра, але пры гэтым ён застаецца чалавекам з плоці і крыві, і пры гэтым мы чуем, як ён топае па планшету сцэны, мы бачым ягоны пот, мы бачым яго чалавецкасць. І нейкім чынам выйсці за рамкі свайго цела для выяўлення нейкага абстрактнага вобраза. Это вельмі і вельмі складана. І мне вельмі ўзрушыў вобраз з адной сцэн спектакля. Магчыма, это таксама нейкае абмежаванне трактоўкі, это нейкае такое абаднастайванне, але сапраўды вось паветра мы пачынаем разумець, калі яго няма. Адсутнасць паветра для нас вельмі такі адразу смяротна. Але пры гэтым мы не ведаем, не можам намацаць яго. І гэткім самым чынам паспрабаваць зразумець жыццё, паспрабаваць зразумець сапраўдную існасць нейкіх паняццяў, яго вельмі складана. І гэта адбываецца ў адной з сцэн спектакля, калі з аднаго боку артысты
спрабуюць з усёй моцы ўзаемадзейнічаць, яны робяць вось гэтыя сцэпкі, нават не датыкаючыся адзін да аднаго. Мы бачым, як яны ўзаемадзейнічаюць, але раптам гэта ўзаемадзеянне не атрымліваецца. І гэтыя сцэпкі развальваюцца. І раптам мы бачым, наколькі крохкай з'яўляецца вось гэтая сувязь чалавека з чалавекам, што гэта ілюзія у тым, што нашы кантакты ёсць нешта такое трывалае, што мы можам быць пэўнымі ў нашых, не ведаю, абяцаннях, у нашых пачуццях. Не. Гэта вялікі цуд, калі раптам адбываецца раптоўная іскра паміж двумя людзьмі, калі раптам яны зачапіліся вачыма, калі раптам ты адчуваеш радасць ад сустрэчы з іншага чалавека, і трэба усведамляць, што гэта вельмі і вельмі крохка і непэўна і патрабуе неверагоднай моцы, каб вось гэтыя атамы, якія шчапіліся адзін з адной, каб яны ўтварылі нешта пэўнае, нейкае рэчыва. Спектакль пачынаецца з даволі, скажам так, правакатыўнай сцэне. Артысты стаяць аголеныя на сцэне. І гэта, дарэчы, стэрэатып наконт сучаснага тэатра, наконт сучаснага мастацтва, што вось там, умоўна кажучы, усе голыя і лаюцца матам. На самой справе адбываецца не так часта. Я, в прынцыпе, так з цяжкасцю прыпомню, калі апошні раз бачу аголенае цела, сапраўднае аголенае цела на сцэне. Але, па-першае, я хацеў бы заўважыць вось маё асабістае стаўленне як тэатральнага крытыка да гэтага, што сапраўды тэатр з'яўляецца як такой пляцоўкай нечага незвычайнага. І калі нейкія рэчы яны абсалютна немагчымы у жыцці нельга, мне здаецца, лаяцца, нельга хадзіць голым, нельга забіваць іншых людзей, то на сцэне мы можам выяўляць гэта ўсё магчыма, калі это становіцца часткай мастацкага вобраза, калі гэта працуе для нейкай агульнай ідэі. І тут гэта толькі здаецца з іншага боку, што гэта вось лёгка, вось там выйшаў на сцэну, там, умоўна кажучы, і вылаяўся. Настолькі гэта складана, настолькі зрабіць, каб гэта было сапраўды арганічна, каб гэта сапраўды працавала на нейкі вобраз, і гэта вельмі моцныя крокі. І вось гэтая аголенасць артыстаў на пачатку спектакля «Паветра», яна выглядае абсолютно натуральнай і неправакатыўнай. Артысты проста нагадваюць нейкія умоўныя антычныя статуі. І там адбываецца зваротны эфект. Яны на пачатку дзеі пачынаюць апранацца, а адчуванне, што яны засталіся такімі самымі голымі. Адчуванне вось гэтай празрыстасці, адчуванне вось нейкай няўлоўнасці іх цялеснасці, яно застаецца, і зноўку вось у гэтым ёсць нейкая магія тэатральнага пераўвасаблення. Вельмі важным аспектам гэтага спектакля з'яўляецца тое, наколькі крута тры артысты яны ўзаемадзейнічаюць паміж сабой. Гэта увогуле адзін з самых складаных момантаў у тэатры. Тэатр ад пачатку з'явіўся як нават вельмі доўгі перыяд, калі выходзіў на сцэну хаця бы адзін выканаўца. Спачатку это было вось калектыўнае, нейкае безасобае дзеянне. І вось адзін выканаўца, яшчэ большая рэвалюцыя з'явілася, там з'яўленне другого выканаўцы, антаганіст і пратаганіст. Таму што самае складанае ў тэатры это менавіта наладзіць вось гэтае арганічнае ўзаемадзеянне паміж людзьмі, не проста стаяць там і размаўляць з іншым, а калі мы разумелі нейкую эмацыйную энергетыку гэта ўзаемадзеянне.
І Лабоўкіна яна працуе з абмежаванай колькасцю артыстаў, нягледзячы на тое, што яна ладзіць шмат майстар-класаў і яна вельмі адкрытая у гэтым складаным пытанні, каб дзеліцца нейкімі сваімі працоўнымі прафесійнымі сакрэтамі, але тым не менш вось ёсць там нейкі тузін артыстаў, з якімі яна працуе стала, і гэтыя артысты гадамі проста аточваюць нейкія ўзаемадзеянні. Вось гэты праект таксама нарыхтаваўся не адзін год, і гэта адчуваецца, наколькі артысты з аднаго боку нібыта прывязаны адзін да аднаго небачнымі дротамі нейкімі, і пры гэтым застаюцца эмацыйнымі, свабоднымі. Адзін з самых моцных эпізодаў у спектаклі, я паспрабую утрымацца неяк ад спойлераў, артыстка у ім сапраўды знаходзіцца ў паветры, і адбываецца ўвогуле неверагоднае тое, што увогуле чалавек, мы ўспрымаем чалавека як нешта, што трывала стаіць на нагах. І ад гэтага ідзе нейкая энергетыка, ад гэтага ідзе энергетыка таго ж целеснасці і танца. Вось гэтая свабода існавання ў паветры, яна, мне здаецца, абсалютна нечым неверагодным. Это значыцца, адкуль ідуць імпульсы, толькі знутры чалавека. Уявіце сабе, вось проста, вы ж, напэўна, бачылі шмат вось гэтых кадраў, калі у свабодным падзенні парашутысты, напрыклад, прыгаюць, і нягледзячы на тое, што там ёсць вось гэтыя моманты, калі там таксама ўтвараюцца нейкія танцы, але звярніце ўвагу, это заўсёды нейкія парныя, трайныя, там многа людзей у нейкім взаемадзеянні, яны становяцца нейкім апірышам адзін да аднаго. І ці вось успомніце там тых жа, напрыклад, касманаўтаў, які у невесомасці, яны заўсёды нейкія такія скручаныя, яны заўсёды, іх рухі вельмі нялоўкія, і вось гэта існаванне чалавека ў адкрытай прасторы, проста ў паветры самого па сабе, яна вельмі безабаронная. Ты нібыта губляеш вось гэтую сувязь там з зямлёй, і тая энергія, якая застаецца, яна застаецца толькі ўнутры цябе, і ці шмат яе. Для мяне цуд вось гэтай сцэны ён аказаўся ў тым, наколькі артыстка у гэтай безабароннай, бессільнай пазіцыі засталася моцнай, наколькі яна выпраменьвала эмоцыі, наколькі яна шчодра дзялілася яе з партнёрамі і іншымі гледачамі. Там, здаецца, былі моманты кантакту з назіральнікамі, і гэта сапраўды неверагоднае відовішча, якое пасля якога ты губляеш нейкую пэўнасць для сваіх мастацкіх каардынат. Я скажу, што гэты спектакль вельмі складаны для гледача. Па-першае, напрыклад, там няма рассадкі ў зале. Па сутнасці, это такая інсталяцыя сучаснага мастацтва. Гэта значыцца, што ты знаходзішся ў зале, ты можаш знаходзіцца дзе заўгодна. Ты можаш знайсці для сябе месца. І, дарэчы, вось тыя людзі, якіх там засмучаюць аголенае цела, цалкам могуць знайсці нейкі такі ракурс, які можа іх не абражаць. Это абсалютна магчыма. І гэта з іншага боку цалкам перакладвае, не цалкам, але перакладвае вялікую частку адказнасці за тое відовішча, якое ты пабачыш, на самого гледача. Я ўпэўнены, што многія беларускія гледачы, яны проста да гэтага не гатовы. Абсалютная наша маса, яна вось прыходзіць, садзіцца ў крэсла, закрываецца, хаваецца ўсё ў гэтай цемры, не саромеецца часам нават там падзірнуць там у свой мабільны тэлефон, колькі там часу засталося спектакля.
гэта абсалютна такая пасіўная пазіцыя, там забаўляйце мяне. Але тут ты фармальна не становішся як бы суаўтарам спектакля, але табе на цябе накладваецца вось гэты абавязак знайсці правільнае месца, знайсці свой ракурс на надзею, і то, якім чынам спектакль будзе адбывацца, залежыць таксама цалкам ад цябе. Мне здаецца, вось гэтая паветранасць мастацтва, няўлоўнасць мастацтва, яна неабходна вось для беларускай публікі, для беларускай аўдыторыі. Нам увогуле это вельмі умоўныя такія катэгорыі атмасферы, катэгорыі паветра, але яны як нішто яны зараджаюць вось гэты удзел публікі у тым, што яны глядзяць. Атмасферу толькі пачынае ствараць артыст на сцэне, але вельмі важна уважлівая, салідарная прысутнасць гледачоў на той дзеі, якую яны глядзяць. В прынцыпе, я ўпэўнены, што спектакль «Паветра» — это той спектакль, на які мала схадзіць адзін раз. І вось гэты два спектаклі, якія будуць на пачатку чэрвеня, вось рызыкніце. Я не думаю, што это занадта там вялікія грошы, але схадзіце на яго вось 2 дні запар, і гарантую тое, што другі спектакль, ён раскроецца для вас цалкам па-іншаму. І ў прынцыпе у тэатральнай тэорыі, напрыклад, няма такого строгого паняцця спектакля, а адзінкай вымярэння вывучэння тэатра з'яўляецца менавіта тэатральны паказ. Вось ён адбыўся тут цяпер у дадзеных умовах, у дадзеным вашым настрою і іншае. І мне здаецца, яшчэ такі важны момант у спектаклі «Паветра». Ён сапраўды нейкім дзіўным чынам натхняе. Вось натхненне — это таксама такі не вельмі строгі тэрмін, за кошт чаго яно адбываецца. Такі дзіўны крытэр, напрыклад, добрага спектакля, калі ты сапраўды неяк так эмацыйна перажываеш, што пасля спектакля у цябе адбываецца вось нейкае вызваленне, ты быццам бы выдыхаеш, ты быццам бы прайшоў праз нейкае абнаўленне, катарсічнае пачуццё, якое, ну, в прынцыпе, вельмі складанае і слаба вывучанае, і у нейкай ступені яно адбываецца вось за кошт вялікай і складанай працы, якую ладзяць разам артыст і глядач. Я выбачаюся, што цалкам блытана, мне здаецца, атрымліваецца расказваць пра гэты спектакль, але я вельмі не хацеў бы раскрываць нейкія канкрэтныя мізансцэны, нейкія канкрэтныя падзеі, разважаць, раскрываць, што там за чым адбываецца. Хаця, з іншага боку, я лічу, што спойлеры — это добра. Але ў дадзеным выпадку мне падаецца вельмі важна чыстата эмацыйнага ўспрыяцця, у якім сэнсе яно павінен быць чыстым. Яно ў нейкім плане трэба быць проста адкрытым да нейкай нечаканасці, якая з вамі адбудзецца. Я думаю, што гэта будзе такая досыць рэдкая падзея. Вось тое, што адбудзецца на пачатку чэрвеня. Вольга Лабоўкіна, яны не хваліцца, але это аб'ектыўныя умовы. Яна кажа пра тое, што ў нее все праекты там распісаны на некалькі год наперад, і умовы для паказу гэтага спектакля яны не заўсёды
спрыяльная. Таму моя парада, калі вы не хацеце прапусціць адну з самых важных падзей у беларускім тэатры, абавязкова схадзіце на спектакль паветра у прастору ОК-16 на пачатку чэрвеня. З вами быў Алексей Стрэльнікаў. Да пабачэння.